ИК номер 4. Мы, когда приезжаем из СИЗО, уже по приговору, вступает в силу приговор, мы приезжаем туда, 2 недели карантин. Что это означает? Что это небольшой отряд, скажем, вот всех тех, кто только приехал туда. В течение 2 недель нас немножко адаптируют, то есть учат, какой распорядок дня, что мы должны делать, как. И в течение этих 2 недель проходит медицинское обследование. Естественно, там какие-то анализы, флюорография, различные обычные вещи, которые делаются, посещение терапевта, психиатра, стоматолога, дерматолога. В общем, вот ряд таких врачей, терапевт и ряд специалистов, которые находятся вот прямо там, в медсанчасти. И уже по результатам этих визитов, приемов, уже в дальнейшем, допустим, если у кого-то есть какие-то жалобы, если люди принимают какие-то лекарства, медикаменты постоянно, вот это вот все исследуется, и через прием у врачей вот это вот все там назначается, подтверждается, или, может быть, какие-то другие дополнительные со стороны медсанчасти назначаются там обследования, лечение и так далее. Значит, такая система, я сказала уже, психиатр, нарколог, дерматолог, это понятно, есть фтизиатр, есть УЗИ, там, в общем, какие-то такие базовые обследования там можно сделать. Если есть какие-то вещи, значит, выходящие за рамки этого, есть врачи-специалисты, которые приезжают там, раз в месяц. Через терапевта к ним можно записаться. Это, например, офтальмолог, хирург, травматолог приезжал. Сейчас я забыла, наверное, сказать, гинеколог, естественно, тоже есть в колонии свой, но еще и врачи, специалисты ЛОР, то есть, в общем, те, которых нету в местной медсанчасти, но раз там в месяц, записавшись, можно попасть на прием. Ведаеце, што гэта вельмі цікавае пытанне, і таксама трэба яго ў кантэксце разглядаць. Калі людзям, которые лечацца ў звычайных паліклініках, шпіталях, сказаць, што сёння ты прыйдзеш і запішешся да вузкага спецыяліста толькі на працягу месяца, дык гэта ў сённяшніх варунках можа выглядаць і супер, таму што ведаем прыклады, што ў дзяржаўных там паліклініках паўгода і больш нават гэтыя запісы трываюць, трэба запісацца і чакаць там свае чаргі. І ў нейкім сэнсе, так могу сказаць, глядзіце, вы зняволены ў прывілегаваным становішчы. Але у дэталях усе пытанні, усе асаблівасці. Калі чалавек на волі, не дай Бог, крый Бог з ім здарыцца нешта, ён можа выклікаць хуткую дапамогу, ён можа, прынамсі, запісацца, пайсці ў платную, паскорыць гэты працэс, напісаць скаргу, пайсці да галоўнага ўрача і дабіцца, каб яму хутчэй зрабілі гэта абследаванне ці кансультацыю. Зняволены ўсё гэта пазбаўлены. І, на жаль, менавіта таму гэтыя кансультацыі, яны павінны адбывацца па меры неабходнасці, а не так, што там, допустим, раз у месяц. Хаця і гэта вельмі добра, таму што зноў-такі это характэрна для жаночай калоніі. У іншых месцах зняволення мы ведаем сітуацыі значна горшая. Ужо добра тое, што ёсць планава. І калі сапраўды ў планавым парадку раз у месяц, гэта цалкам нармальна. Мы ўжо казалі пра тое, кажам, што, канешне, немагчыма, немэтазгодна з усіх пунктаў гледжання трымаць вузкіх спецыялістаў у штаце, таму што, ясна, калі там 1-2 пацыенты з нейкай унікальнай хваробай, то і трымаць спецыялістаў проста немагчыма. І тут, канешне, мы пераходзім да вельмі істотнай ролі Міністэрства аховы здароўя. Але, напэўна, гэта мы трохі асобным пытаннем абмяркуем. Просто я зараз пазначу так, што гэта ўжо сфера адказнасці Міністэрства аховы здароўя. Як арганізаваць па заяўцы, канешне, спецыялісту, медыкаў пенітэнцыярнай установы, але тым не менш тут вось
цалкам пераходзіць у сферу адказнасці, у тым ліку і Міністэрства охороны здароўя. Я приехала летом, и, получается, практически все лето у меня не было месячных. При этом за эти 3 месяца я не успевала нормально записаться к гинекологу. То есть я записывалась, и какое-то дежурство. Я записываюсь, и на промзону. Я записываюсь, и что-то еще появлялось. То есть у меня не получалось банально попасть к врачу. Ну, вось, на жаль, да, гэта тая практыка. І мы бачым, што тэорыі ёсць спецыяліст у штаце, і ёсць ён фактычна працуе, і можна запісацца, і запісалася, але патрапіць да яго так і не змагла. І тут, канешне, якраз вось гэтыя дэталі, пра якія я кажу, дзе хаваюцца ўсе такія пачварныя моманты, калі фармальна ёсць права, а рэалізаваць яго немагчыма, і гэта вельмі складана. Ну, і такіх прыкладаў шмат, калі людзі распавядаюць менавіта вось пра тое, што яны ці то з-за таго, што вымушаны хадзіць на працу, а іх там у майстра немагчыма, ці адпрасіцца немагчыма, ці ён павінен жа сам зняволены не мае права ісці проста, ці зняволены. Значыць, яго нехта павінен суправаджаць, і таксама тут, а мне некалі, ці не магу, і гэтак далей, і нагрувашчанне аднаго ад другога. Ну, на жаль, ёсць выпадкі, калі прыводзіць таксама да цяжкіх наступстваў. Гэта пытанне прыярытэту самой пенітэнцыярнай сістэмы, ці сапраўды клапоціцца пра чалавека, ці пра нейкія фармальныя выкананне нейкіх фармальных момантаў, або нават не выкананне, а просто грэбуе патрэбамі реального человека, зняволеного. К этому уже скажу, что есть такое понятие, как выдача лекарств. Значит, у меня были личные лекарства, я принимаю лекарства уже долгое время, и я, естественно, когда приехала, все мои лекарства, когда я оказалась в СИЗО, тоже был прием у врача, и я все объяснила, все было записано в мою карточку. Мне дали добро на то, что мои родственники будут передавать мне эти лекарства. Поскольку лекарства рецептурные, то мне даже предложили, если будет необходимость, и выписывать там рецепты, то есть подтвердили, что это все. Да? Там в СИЗО мне приносили, значит, каждый день эти лекарства, или на какой-то период разрешали, чтобы они у меня были небольшое количество. Все это зависит от типа лекарств. В колонии, да, тоже, значит, врач разрешила передавать от родственников медицинские бандероли. Там, значит, можно, пишешь заявление, врач подписывает, начмед подписывает, и начальник колонии. И вот эти вот лекарства нам без ограничений, хоть каждый день, медбандероли могут по этим заявлениям подписанным присылать. Они идут в медсанчасть, значит, к тому врачу, который изначально подписал. И есть пункт выдачи, там сидит фельдшер, который выдает эти лекарства. Значит, все осужденные в отрядах, по отрядам, каждый отряд имеет свое расписание, потому что там девочки ходят на работу, и есть так все это обустроено, чтобы 2 раза в день они могли прийти на выдачу за лекарствами. Там могут быть тоже свои проблемы. Понимаете, когда мы приходим, и нам говорят, что мы, естественно, в их присутствии должны выпить эти лекарства. Лекарства, которые мы пьем строго там после, до, во время. Понятно, что мы берем эту горсть и всю ее выпиваем. Поэтому те врачи, которые выписывали мне лекарства, знали бы они, бедняги, как я тут это все принимаю. Вот, это просто, чтобы было понятно, реально, объективно, как это работает. З майго пункту гледжання, як лекар, який довгий час працював у пенітенціарній системі, як правоабаронца, який метанакіравана займаецца этой тэмай і даследаваннем, гэта ёсць парушэнне права чалавека, канкрэтна ў Беларусі, што датычыць. Сапраўды, у інструкцыі, якая рэгулюе медыцынскае забеспячэнне зняволеных, прапісана, что леки на руки зняволеным не выдаются за выключением даволі рэдкіх выпадкаў, і яны таким чынам вымушаны прымаць іх пры візіце ў медыцынскую часть. Не то, што там под контролем, няма такого, як у псіхіятрычных аддзяленнях, калі глядзяць у рот ці праглынуў ці не, але прынамсі так. Разам з тым, інструкцыя гэта падзаконны нарматыўны дакумент, і яна павінна адпавядаць вышэй таму дакументу, які вышэй па ўзроўню, па рангу, скажем так, дзейнічае. А гэта
закон гэта кодекс і гэтак далей. Дык вось у законе нідзе не прапісана, што чалавек абмежаваны, у законах не прапісана, што чалавек абмежаваны праве мець пры сабе лекі. І вось я ўжо зараз увесь апошні час імкнуся прасоўваць такую думку, такую тэзу, што гэтыя нарматыўныя дакументы трэба ўносіць змены. У тым кантэксце, што чалавек можа мець пры сабе лекі, якія, ну, як мінімум, тыя лекі, якія яму прапісаны лекарам, а б, тыя лекі, якія сёння ў аптэках прадаюцца без рэцэпту. Такім чынам, калі падводзіць, сказаць карацей, я лічу, што такія абмежаванні, забароны мець пры сабе лекі, яны парушаюць правы пацыента у Беларусі, шырэй правы чалавека. І б, я лічу, што павінны быць унесены змены ў нарматыўныя дакументы, і там быў прапісаны дазвол мець пры сабе лекі, прызначаныя лекарам, і таксама тыя, які безрэцептурна прадаюцца ў аптэках дзяржавы. В некоторых случаях, вот со мной тоже было одно лекарство, мне разрешили, у меня прием одного лекарства только один раз в день утром, и за ним я обязательно должна каждый день приходить, каждое утро. Но еще одно лекарство я пью еще дополнительно и вечером. И мне врач написал разрешение на то, чтобы утром мне давали вечернюю дозу, то есть вот в моем случае это было возможно. Если бы это не было возможно, я бы просто 2 раза в день. Вот. Есть люди, которым какие-то лекарства им дают на руки тоже по разрешению, то есть они имеют на руках, или там раз в 2 недели, раз в неделю они приходят, значит, с этим разрешением, им дают, ну, например, какие-нибудь или витамины, или что-то такое легкое, что они могут иметь при себе при наличии разрешения. То есть просто чтобы было понятно, что это вот такой уровень доступности. У лекараў ёсць права такое, сапраўды, даць дазвол на тое, што каб некаторыя медыкаменты чалавек атрымаў пры сабе, але тут вельмі шмат суб'ектывізму. У некаторых калоніях гэта дазваляюць, і вельмі добра, што вось у жаночай калоніі гэта дазваляюць, часам ідуць насустрач, а ў некаторых калоніях мы ведаем, што не дазваляюць, і тады ўзнікаюць вельмі сур'ёзныя наступствы, і я ведаю пра такія наступствы, калі людзі, якія мусілі прымаць рэгулярна і пастаянна лекі, і яны былі пазбаўлены такой магчымасці, і ў выніку здарыўся, напрыклад, інсульт у чалавека. Вот я ведаю канкрэтныя прыклады, не проста так кажу, то бок, яшчэ раз паўтару, таму я лічу, што трэба канкрэтна нарматыўнае рэгуляванне і дазвол на тое, каб мець лекі пры сабе. Да, есть вот эта вот медицинская часть, медсанчасть. Человек, допустим, находится на территории колонии. Мы вообще все находимся на таких, так называемых локальных участках. То есть это общежитие, такой корпус, окруженный небольшим таким участочком, ну, двориком можно его. А дальше идет забор, калитка. То есть так просто выйти за этот забор никто не может из осужденных, кроме тех, кто назначается начальством как ответственные за различные аспекты проживания, там, допустим, какие-то отвечающие за бытовые вопросы в отряде или за какие-то там мероприятия, за медсанчасть, вот водить людей в медсанчасть. То есть мы сами не можем передвигаться никак, и мы должны с кем-то из сопровождающих. И вот, допустим, кому-то становится плохо в отряде. Варианты. Насколько плохо? Если плохо до такой степени, что человек своими ногами может дойти до медсанчасти, то кто-то, или водящая медсанчасть, или кто-то из тех, кто имеет право туда отвезти, ведет, есть дежурный врач или есть кто-то, кто вот в таких экстренных ситуациях без очереди принимает. То же самое, если это не в отряде, а на фабрике, например, происходит, то же самое. Значит, его отводят туда. Если ситуация такая, что сам не дойдет, тогда вызывают медиков, и дальше уже идут или там сбивают давление, или если человек потерял сознание, в общем, каким-то образом, если нужно, переправляют и с помощью осужденных самих же, как правило, в медсанчасть.
Вот, это такие вот внезапные вещи. Цалкам прымальна, гэта добра і правільна, таму што пакуль будзеш чакаць персанала, можа быць, там я не хочу сказаць, што яны не жадаюць бегчы там за чалавекам, але могуць быць час, калі няма там персаналу ці напрыклад, занятыя іншымі хворамі. То бок гэта такая взаемадапамога зняволеных, гэта нармальна і прымальна. Іншая справа, што гэта можа выглядаць так, гледзячы у якім кантэксце, это можа выглядаць так, што медыкі адмаўляюцца, маўляў. Хай цябе не суд там хто заўгодна, а мы ўвогуле тут не будзем гэтым займацца. Тады ўжо гэта зусім іншы кантэкст. Я нагадаю, што ў медчасцях ёсць санітары, якія штатныя санітары з ліку, як правіла, зняволеных. Па логіцы ў такіх выпадках таксама яны могуць і павінны прыходзіць на дапамогу, але гэта не тое пытанне, якое там такое ўжо вельмі істотна, хто прынясе чалавека, які мае патрэбу медицинской дапамозе. Ну и то же самое, если у человека уже что-то более серьезное, кладут медсанчасть. То есть это как больница местная получается, вот эта медсанчасть, там стационар, и человек находится там его лечат, его оттуда могут даже и возить в городскую больницу. Вот. Если он не в состоянии сам оставаться в отряде и, значит, там находиться, а ему нужна постоянная помощь или нужно провести обследование, как в обычной больнице, вот он там может лежать в медсанчасти. Скажу коротко, але, напэўна, не сёння мы будзем гэта расшифроўваць, павінна адбыцца кардынальнае рэфармаванне пенітэнцыярнай сістэмы. Па-першае, змяніцца мэты. Сёння мэта цалкам карная, хоць і дэкларуецца там выпраўленне, сацыялізацыя, на самой справе мэта карная, па-першае, па-другое, мэта атрымання прыбытку. Я кажу зараз пра прамысловыя прадпрыемствы пенітэнцыярных устаноў. Вот гэта дзве асноўныя мэты сёння. Ну, яшчэ трэцюю можна назваць такую, каб было ціха, каб не было скандалаў, там не рэзанансаў, такіх рэзанансных выпадкаў. Гэта асноўнае. Калі на самой справе казаць сур'ёзна, на першы план паставіць задачу сапраўдную рэсацыялізацыю зняволеных, то бок такая задача, каб зняволены, калі ён ужо трапіў у пенітэнцыярную установу, то зрабіць усё, каб ён больш у яе не вярнуўся, не здзейсніў злачынства пасля таго, як вызваліўся. Калі такую задачу паставіць, то тады вот і сама сістэма стане з галавы на ногі. Яна сёння на галаве стаіць. Зусім іншыя ў яе мэты, чым тыя, якія павінны быць, якія дэкларуюцца.